Урывак з трагедыі Сафокла «Эдып цар» у маім перакладзе. Гэта урывак з пралога «Монолог Эдипа». «Opaedes oiktroi gnota, kuka gnota moi, prothelthes himerontes eugar oid hoti, noseite pantes kai, nosuntes os ego, uk hestin humon ostis exisu nosei, tomenhar humon algos es en hetai, mononkad auton, kuden allon, de me psyche, polin, te kame kai, somustenei, ostuch, hypno geudon, ta mexe geirete, aliste polamen, meda crisanta de, polasto dus elthonta, fronti dois planois, en deus coponia sin monen heuris con, tautene praxa paida, garme noikeos, creonte mauton gam, bron eis taputhica, epempsa foivudo mataos pithortho, titson et titonon, tende pisaimen polin, kai memar ede metromenon chrono, lupei ti prasei tu, gar eikotos pera, apesti pleio tu, kathe kontos chrono, otan dhiketai te, nikaute go, kakos, aneien me dron panthos au делой Θεός. Бездольные вы дети, ведаю, про что турботы все и мольбы ваши, покутав терпите вы шмат, без вас ніхто не перанёс их гэтулькі ў жыцці, як я, бо кожны з вас пакутуе все ж за сябе і ні за кого больш, а мне боліць душа за город наш увесь, за вас і за мяне. Цяпер мяне вы абудзілі не ад сну, вам трэба ведаць, слёз праліў я надта шмат, і надта шмат дарог схадзіў у розуму блуканнях, і адзін гаючы шлях знайшоў, які абраў я. Мной пасланы быў Крэонт, Мінойкаў сын і швагер мой, да Фэбаў дом пітыйскі, для таго, каб ён даведаўся, як мне рабіць, што мне казаць, ратуючы наш горад. Я цяпер лічу ў трывозе дні, яго ж усё няма, а часу ўжо сышло намнога больш, чым падарожжы доўжацца. Калі ж ён вернецца, хай будзе мне праклён, як не зраблю я ўсё, што кажуць мне багі.